У суботу 15 снежня пройдуць чарговыя прамыя тэлефонныя лініі з прадстаўнікамі ўлады. У гомельскім аблвыканкаме на званкі адкажа старшыня абласнога савета дэпутатаў Кацярына Зінкевіч. Нумар тэлефона 33 12 37. У гарвыканкаме на сувязь выйдзе намеснік старшыні Віталі Таманчук. Нумар 75 19 54. Час работы прамых ліній з 9 до 12 гадзін.